Святлана Ціхановская пераязджае ў Польшу, рэлакуецца і яе офіс, прынамсі яго частка. Лідарка Дэмсілаў жыла ў Літве пасля таго, як пакінула Беларусь у жніўні 2020 года. Ёй забяспечылі кругласутачную фізічную ахову, як у Літве, так і за яе межамі. Ціхановскай таксама быў прысвоены статус афіцыйнага госця катэгорыі С, як у замежных паслоў, але дыпламатычнага статусу і адпаведна імунітэту яна не мела. У кастрычніку Ціхановскай і яе офісу літоўскія ўлады панізілі ўзровень аховы. Праз гэта нават прыйшлося прыпыняць працу структуры. Цяпер нам стала вядома, што ахову не вярнулі, таму офіс рыхтуе пераезд у Варшаву. Там ужо шукаюць памяшканне. Хутчэй за ўсё, нейкая частка супрацоўнікаў усё ж застанецца ў Вільні. Дарацца Ціхановскай Франах Вячорка кажа, што пакуль рашэння пра пераезд няма. Офіс чакае ад літоўскіх уладаў інфармацыю пра новую сістэму аховы, а ўжо потым будуць вырашаць, ці варта пераязджаць у Польшу.